Гісторыя беларускага незалежніцкага руху не кароткі ўсплёск, а марафон даўжынёй у дзесяцігоддзі. Шмат хто лічыць, што беларуская нацыя нарадзілася ў жніўні 2020-га, калі мільёны людзей па ўсёй краіне сталі адзіным маналітам супраць дыктатуры. Хваля ўзняла тысячы арганізацый, дваровых суполак, валацёрскіх ініцыятываў, прывёўшы да беларушчыны палітыкі тых, хто раней стаяў у баку. Але 2020 не быў пачаткам, а выбухам энергіі, якая назапашвалася гадамі ў барацьбе супраць галоўнай пагрозы паглынання Беларусі Расіяй. Адзін з першых экзаменаў нацыя здавала ў 96-м. Тады Лукашенка і Ельцын рыхтаваліся паставіць кропку ў суверэнітэце нашай краіны. Аднак сваё рэзкае «не» сказалі беларусы, тая сіла, якую акупанты не спадзяваліся бачыць у гэтым ураўненні. Гэты перыяд увайшоў у гісторыю як Менская вясна. Серыя маштабных мітынгаў стала сапраўдным шокам для ўладаў. На вуліцы сталіцы выходзілі па розных падліках да 50 тысяч чалавек. Неверагодная лічба для таго часу. Но мы категорически протестуем, когда всякого рода соглашения подписываются за спиной нашего народа, за спиной наших людей. Мы хотим знать свою судьбу. Людзі пераварочвалі міліцэйскія машыны, абаранялі бел-чырвона-белыя сцягі і скандавалі «Жыве Беларусь». Гэты супраціў прымусіў Крэмль прытармазіць працэс прамой анексіі. Менавіта тады Беларусь пазнала, што такое сапраўдныя палітычныя рэпрэсіі. Краіну пакінулі першыя палітычныя мігранты Зянон Пазняк і Сергей Навумчык. Тады ж пачаліся першыя масавыя затрыманні, а ў турмах адбыліся першыя галадоўкі палітвязняў, як адзіны даступны сродак пратэсту за кратамі. Менавіта тады для дапамогі затрыманым і іх сем'ям стварылі праваабарончы цэнтр «Вясна», які стаўся сімвалам нязломнасці на доўгія гады. Каманда Бяляцкага ўпершыню распачала пошук арыштаваных ды арганізоўвала падтрымку рэпрэсаваных. Ну што ж, у нас у студыі госць, якога чакалі вельмі даўно чакалі. Першы беларускі лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру, стваральнік, кіраўнік праваабарончага цэнтру «Вясна», спадар Алесь Бяляцкі. Вітаем вас сардэчна. Добрай раніцы. Добрага дня, спадару Алесю. 30 гадоў таму былі масавыя пратэсты. Вас таксама тады хапалі, заводзілі крымінальную справу, ўшчыналі супраць вас, але не арыштоўвалі. Можна, ведаеце, як вялікая часта бачыцца альбо на прыкладах такіх канкрэтных, больш асабістых. На вашым асабістым лёсе можна сказаць, што калі тады вас не арыштавалі, а цяпер вось так толькі-толькі выйшлі з-за кратаў, што рэжым-то змяніўся, не ў лепшы, далёка не ў лепшы бок, вот на прыкладзе вашым. Ну, пэўна, не толькі там маім, просто мы бачым ввогуле па сітуацыі, што за гэтыя часы рэжым сапраўды набывае ўсё больш і больш таталітарныя рысы, і гэта былі першыя такія наступы на дэмакратыю, 95-й, 96-й год, але зараз гэта ўжо цалкам складзеная сістэма, якая не дае ввогуле там магчымасці варушыцца, жыць нічому як бы здаровым, прынамсі адкрыта. Вось, адбыліся, як Лукашенко кажа, зачысціў эту тэрыторыю, вось, адбылася такая сітуацыя, што Беларусь зараз нагадвае выпаленую зямлю, хаця насамрэч тыя ж мільёны людзей, якія думаюць па-іншаму, яны нікуды не дзеліся, яны ў Беларусі знаходзяцца, это наша патэнцыйная і сіла, і надзея, і ўпэўненасць на будучыя змены. Спадару Алеся, давайте вернемся на 30 гадоў назад, амаль. Што адбылося тады ўпершыню ў гэты год? Выйшлі газеты з белымі плямамі. Былі пратэсты і масавыя збіцці, былі пратэсты супраць Садружаства Расіі і Беларусі. І быў першы чарнобыльскі шлях. У нас ёсць унікальны фотаздымак, які, думаю, зараз нашы рэжысёры пакажуць, і мы паглядзім, хто на гэтым фотаздымку, і я спадзяюся, што нам спадару Алесь раскажа, што за людзі, як гэта адбывалася тады, 30 гадоў таму, і мы параўнаем з тым, дзе гэтыя людзі, бо героі гэтага фотаздымку ўсцяж з намі, ўсцяж беларускім руху. Ну, трошкі паправлю, это быў не першы чарнобыльскі шлях, першыя шляхі пачаліся яшчэ ў канцы 80-х гадоў, здаецца, 89-й год. Вось, калі там і Алесь Адамовіч браў удзел, і Васіль Быкаў, вось, а гэты шлях, ён быў прысвечаны дзесяцігоддзю
чарнобыльскай катастрофе якраз і сапраўды грамадская як бы вот думка, грамадскія настроі былі вельмі моцна актывізаваныя вось гэтымі пагадненнямі з Расіяй. Людзі фактычна выйшлі пратэстуючы супраць той бяды, якая насоўвалася на нас зноў у звязку з саюзам з Расіяй. Вось это ўспрымалася асацыятыўна і вельмі моцна, вельмі дакладна, ну такая чарнобыльская катастрофа. Вось тое, што ў нас зараз адбываецца, можна сказаць, это і духоўны Чарнобыль, і палітычны Чарнобыль, вось. І тады людзі выйшлі з пратэстамі супраць вось гэтых пагадненняў і надзвычай багата людзей, таму што пэўны час чарнобыльскія акцыі яны там збіралі менш людзей, а ў 96-м годзе выйшла там, на мой погляд, где-то 1040 чалавек сабралася на плошчы Коласа, вось, і пайшлі ў цэнтр Менска, і там былі сутыкненні з міліцыяй. Это было ўпершыню, таму што раней ўсё ж такі это неяк вырашалася трохі па-іншаму, і менш лакальныя гэтыя былі затрыманні, там арэшты. А тут сотні людзей былі затрыманы, вось, узбуджана сапраўды крымінальная справа, і мы адчулі, што вот як бы сутыкнуліся з поўным непрыняццем дэмакраты, дэмакратычнага права, нашага права, якое было замацавана нашай канстытуцыяй. І гэты чарнобыльскі шлях паказаў, што пачынаецца такая безлітасная і зацятая барацьба за дэмакратыю, за нашыя правы, вось, якія фактычна ў нас і працягваецца і зараз. Ну, а калі вось глядзіце на здымак, каго тут пазнаеце, просто калі ўжо разбіраем, такую гульню сёння бярем, што лёс краіны праз лёсы канкрэтных людзей, каго пазнаеце, хто праз 30 гадоў, што можна сказаць пра гэтых людзей, хто яшчэ з намі, хто дзе? Ну, сапраўды, першым радзе тут выбітныя людзі. Мы бачым і Вінцук Вічорка, Франак Вічорка трымаецца з руку. Далей Асташынскі, доктар навук. Далей Артур Вольскі, пісьменнік і ветэран вайны. Вячеслав Сіўчык, Геннадзь Грушавы, Юрий Хадыков, доктар навук і намеснік старшыні фронта, ввогуле выдатнейшы чалавек. І вось Геннадзь Грушавы таксама быў старшынём фонда «Дзеці Чарнобыля», чаму ён быў першым радзе, тут зараз ідзе, ён дэпутат Верховнага Савета быў. Далей Захаранка. Костка ззаду там яго хіба? Далей я бачу, яшчэ дэпутат, як яго я ўжо не памятаю, забыў. Адным словам... А вы дзе ў гэты момант былі? Я ў гэты час... Былі ж паралельна сутыкненні, вось это асноўная калона, сутыкненні. Людзей было вельмі шмат, і багата людзей вось там на горцы, вось, і я быў там вось на той горцы. Вось. Мы ў той час неяк атрымлівалася, што арганізаваліся і спрабавалі неяк там упірацца, таму што міліцыя якраз наступала на эту горку, а мы як бы сталі зверху, і мы там спрабавалі упірацца. Займаліся гістарычнай рэканструкцыяй, можна сказаць. У нас ёсць яшчэ вось унікальныя кадры, глядзіце, і Зенон Пазняк тут. Гэтыя вось сутыкненні з міліцыяй тады сапраўды вельмі моцна зрушылі мяне, таму што сапраўды такога не было. Вось. І ці можна сказаць, што менавіта тады нарадзілася вясна? Тады нарадзілася вясна, так, бо было затрымана некалькі сот чалавек падчас этой акцыі, і літаральна, вось, гэтыя кадры. Я, дарэчы, стою тут побач, вось, побач каля гэтых, от бліжэй туды да тога дома, дзесь там быў. І калі была ўзбуджана крымінальная справа, мяне следчы выклікае, паказвае фотаздымак. Я стою, вот так рукі склаў. Не ведаю, чаму яны ў мяне так склаліся, вот так стаю, глядзеў на это, конечно, абураны. Можа, гэта і дапамагло? Але трэба сказаць, што, канешне, это быў такі вялікі шок для грамадства, бо з 88-го года вось такія масавыя акцыі у нас не разганяліся. Фактычна 8 гадоў у нас была такая адносна, можна было праводзіць грамадскія акцыі, выходзіць на вуліцы, і вось тое, што адбылося ў 96-м годзе, оно паказала фактычна, што Лукашенко нацэлены на знішчэнне дэмакратыі ў Беларусі. І фактычна то, што ён і дабіўся вось праз гэтыя 30 гадоў, фармальна дабіўся, бо я перакананы, што гэта ўсё роўна як бы... Вот Яўген Скочка, я бачу, там ідзе. Вось яшчэ все знаёмыя
мои сябры, знаёмыя, Зіновий можна Возняк, сказаць, вядома. Спадар Алесь, можна сказаць, што і міліцыя тады зрабіла свой выбар, калі вы Ну, говорыце... міліцыя, яны на службе. Ім сказалі, яны зрабілі. Ну, трэба сказаць, што, канешне, того гвалту і тых здзекаў, якія яны праявілі ў 20-м годзе, 21-м годзе тады не было. Ну, так, яны ўжывалі пэўнае, як бы, от, то, што ім казалі, но это не параўнаць з тым, што было ў 20-е гады, тут ужо зусім іншы падыход быў. Петро Олесь, у нас есть еще один фотоздымок. Калі ласка, у студию фотоздымок. Вы нешта кажете, вот вы казали про жесты, тут подняли палец и нешта кажете Семену Шарэцкаму. Памятаеце гэты момент? Что вы бы тады могли сказать? Попросту герой нейкага баевіка супраць, ну я не ведаю, ну это не Аль Капоне, ну штосьці такое со знаком Ну, мінус. я гляжу, вот гадзіннік такі памятны мне з пагоні. Это у нас гадзіннікі тады былі на Луче, значит, на этом промні. Зрабілі серыю гадзіннікаў з пагоні, вось он у меня быў. Так, значит, гэта ўжо другі перыяд. Гэта канстытуцыйны крызіс. Час, калі былі ўнесеныя змены Канстытуцыі Лукашэнкам, якія правядзенне этого рэферэндума. І вось тады, калі Верховны Савет спрабаваў арганізаваць імпічмент Лукашэнку. Вось. І мы ведаем, што это скончылася нічым, бо прыехаў дэсант з Расіі, які дапамог Лукашэнку утрымацца, і, на жаль, кіраўніцтва Верховнага Савета не магло даць рады этой сітуацыі, цаніць правільна сітуацыю. І вось это быў, ну, можна сказаць, пік гэтага супраціву, калі я звяртаўся да Шарэцкага з прапановай пусціць людзей у Верховны Савет. Бо тады на плошчы стала некалькі тысяч чалавек, 1005 где-то. Это было даволі вялікі натоўп. І я яму казаў, што пусціце людзей, мы вас умацуем, вы зробіце наступны крок, запусціце людзей у парламент. Ну, на жаль, Шарэцкі сказаў, мы самі все разберемся, мы ведаем, што рабіць, но а чым это скончылася, на жаль, мы таксама ведаем. Бо тады сітуацыя сапраўды, ну, хісталася на шалях. Это быў той момант, калі можна было змяніць, як бы, рэальную сітуацыю, дабіцца імпічмента Лукашэнкі, ввогуле моцна паўплываць, скажем так, на гістарычны працэс, які ў нас адбываўся. Можна сказаць, што калі бы не дапамога Расіі тады Лукашэнку, ён бы не ўтрымаўся? Гэта адзін з фактараў, безумоўна, это адзін з фактараў, але таксама, ну, на жаль, тыя палітычныя сілы, якія былі на той час у Верховным Савеце, не змаглі аб'ектыўна ацаніць сітуацыю і ўрэшце праявіць палітычную волю. Вось не было этой палітычнай волі, рашучасці, якая магла бы прывесці сапраўды, ну, проста гісторыя Беларусі пайшла бы іншым шляхам. Ад гісторыі да сучаснасці, таму што вясна і праз 30 гадоў працягвае сваю дзейнасць. Ці можна гаварыць сёння пра такую дзейнасць не толькі пра абарону беларусаў пацярпелых ад рэжыму, але і пра пакаранне для гэтага рэжыму, пра ордэр для Лукашэнкі з Гаагскага трыбуналу, з міжнароднага суду. Наколькі гэта рэальна сёння? У якім стане? Ну, мае калегі, пакуль мы сидзелі ў турме, і там у нас быў супраціў такі асабісты, індывідуальны, можна сказаць, таму што наша задача была там вытрымаць это і выйсці адтуль, ну, годна, вось, з годнасцю, не страціўшы свае ўласныя пазіцыі. Это было такі ўласны супраціў, кожны там, як бы, вытрымліваў яго індывідуальна. В гэты час нашы калегі працягвалі праваабарончую працу, і это было для мяне вялікім такім цудам і радасцю. Калі я выйшаў са зняволення, я нічого не ведаў, што робіцца ў весне, і калі я ўбачыў, што праца ідзе далей, я быў, ну, страшна рады. Это 30 гадоў мы ідзем, у 30 гадоў мы выступаем такі в добрай форме. І мы сапраўды зараз працягваем працу па дакументаванні злачынстваў гэтага рэжыма, вось, якія, мы спадзяемся, будуць выкарыстаныя як і ў міжнародных сістэмах, вось, як Гаагскі трыбунал, так і ў беларускай унутранай сістэме судовай, калі сітуацыя зменіцца. Таму што, безумоўна, што тыя злачынствы, якія былі зроблены, іх нельга проста так папускаць, іх нельга забываць. Мы павінны рабіць з іх высновы, і злачынцы мусяць несці адказнасць за то, што было зроблена. Ці думалі пра тое, можа гэта заўчасна, альбо наадварот, ці думалі пра тое, калі рэжым абрынецца туды ў кірунку лавы падсудных, вернемся ў Беларусь, што якія планы найбліжэйшыя будуць у вас?
Ну, паглядзім, мы фактычна апынемся ўсё роўна ў сітуацыі такой нулявой сітуацыі, калі нам трэба будзе, па-першае, дэмантаваць эту лукашэнкаўскую сістэму, па-другое, займацца пабудовай дэмакратычнай Беларусі. Вось пэўным ступені мы вернемся туды, адкуль 30 гадоў таму вось дзе знаходзілася беларускае грамадства. Тады, ну, трэба сказаць, што ўсё роўна грамадства за гэты час моцна змянілася. Бо на той час, як бы там ні было, але Лукашенко меў падтрымку сярод постсавецкага беларускага насельніцтва, якое выбрала ў 94 годзе. І это быў як бы сур'ёзны такі удар і выклікі ацверазення нашай тады дэмакратычнай пазіцыі. Зараз сітуацыя зусім іншая. Падтрымка сярод людзей у Лукашэнкі на сённяшні дзень мінімальная. Яны трымаюць уладу толькі дзякуючы рэпрэсіям. Чаму зараз, напрыклад, такі высокі ўзровень рэпрэсій у параўнанні з тым, што было тады? Тады ён меў падтрымку людзей. Зараз ён не мае гэтай падтрымкі. І гэта наша як бы зарука, это наш аптымізм, тое, што сітуацыя ў Беларусі ўсё ж такі пойдзе даволі хутка, і мы здолеем гэты гістарычны вось перыяд такога занядбання, які ў нас быў 32 гады, мы здолеем хутка яго прайсці і далучыцца рэальна да ўсіх працэсаў, якія адбываюцца зараз у дэмакратычнай Еўропе. Ну, вельмі добрыя прыклады ёсць суседніх краінаў, якія тады, у якіх атрымалася тады выйсці вось на дэмакратычны лад жыцця, і мы бачым, дзе зараз Літва, правда? Мы зараз бачым, дзе Польшча, і мы бачым, што Беларусь застаецца вельмі моцна, нават у развіцці, не толькі дэмакратычным, але эканамічна, вельмі моцна ззаду нашых суседзяў, а маглі бы быць наперадзе. Дзякуй вам за ваш аптымізм, дзякуй вам за вашу нястомную, нязломную працу. Але маю да вас адно незвычайнае пытанне. Якія гульні вы гуляеце дома са сваёй сям'ёй? Ці у вас ёсць нейкая улюбёная гульня, спадар Алеся? Насамрэч, я яшчэ, не гуляю ні ў якія гульні, я як бы просто не маю часу, і мой любімы зараз занятак это ўсё ж таки просто хадзьба і глядзець. Вот я хаджу і гляджу на то, што адбываецца, то, што мне не хапала ў турме, дзе ты там весь час у замкнутых сітуацыях, памяшканнях, і ці назваць это можна гульнёй? Не, просто як бы любуюся гэтым светам. Это самая цудоўная, напэўна, гульня, якая можа толькі быць. Дзякуй вам вялікі. Алесь Бяляцкі, стваральнік праваабарончага цэнтру «Вясна», лаўрэат Нобелеўскай прэміі міру, былы палітвязень. Спадзяёмся, апошні раз гэта было ў вашым жыцці. Дзякуй вялікі, што завіталі да нас у студыю. Дзякуй.